Ну, ведаеце, гэта мы не абмяркоўвалі, гэта так будзе натуральным чынам неяк адбывацца, бо хто свабодны, той і будзе браць на сябе хатнія абавязкі. Я памятаю, як ён прыйшоў, кажа: ось, у цябе тут павуціна, трэба сняць. І, канешне, ён з адсылкай на той час, які ён адбываў гэта незаконнае пакаранне, што яго маглі пасадзіць у ШИЗА за павуцінне ці за нейкую пыль. І таму ён кажа: я буду табе дапамагаць. Я кажу: ну добра, бо у мяне не так шмат часу. Я, калі там на выходных маю час, канешне, хатнія абавязкі ніхто не адмяняў, але я рада, што зараз можна раздзяліць гэта абавязкі з Сергеем. І калі насамрэч раней у нашым тым жыцці у яго не было насамрэч ніякіх хатніх абавязкаў, бо па змоўчанні я была дома, я магла гэта рабіць, ён шмат працаваў, то зараз я бачу, як ён гатовы аблегчыць гэтыя абавязкі з майго боку, і я спадзяюся, што не перагарыць.